Хочу вам сёння паказаць адзін з куткоў старога Менска. Гэта будынак, зваротны бок дома Ваньковічаў. Будынкі другой паловы 19 стагоддзя і відаць іх муры. Увогуле верхні горад гістарычны цэнтр 11-20 стагоддзя. Прыгожыя павароты вулачак, галерэі і кавярні. Відаць, як складзены цаглінкі. На кожным кроку адкрываюцца прыгожыя віды. Ратуша. Вялікі гасцінны двор. Удалечыні відаць ужо сучасныя будынкі нашага Мінску. Побач сабор. Вуліца Зыбіцкая, а налева Траецкае прадмесце, дзе раней жылі гандляры і рамеснікі. І Свіслач. До сустрэчы!